Згодна з планам вывозу акадэміка Нікольскага з Мінска, брыгада дзеські Колі павінна была адыграць ролю перавалочнага пункта. Адтуль нікольскія пераправіліся першым саўрядам у Маскву. Партызанская зона нават мела свой аэрадром, але здарылася так, што яшчэ да часу прыбыцця нікольскіх немцы пачалі блакаваць зону і рабіць неаднаразовыя спробы яе захапіць. Таму дарога да пасачнай пляцоўкі была перакрытая. Чаканне магчымасці паляцець працягвалася каля 9 месяцаў з жніўня 1943 да красавіка 1944. Падчас баёў усё недзеяздольнае насельніцтва зоны хавалася ў балотах, дзе даводзілася сядзець па 2-3 сутак. У дапамогу сям'і нікольскіх былі прызначаны 2 байца, з якімі ў выпадку неабходнасці яны дабіраліся да бяспечнага месца. Асаблівы клопат надаваўся партфелю акадэміка, дзе ляжалі рукапісы 2 манаграфій. Даведаўшыся, што Мікалай Міхайлавіч будзе працягваць свае навуковыя працы, яму зрабілі зручны стол, з сажы зрабілі чарніла, а з вялікай бульбіны чарніліцу. Па словах былых партызан, час знаходжання Нікольскага ў іх брыгадзе запомніўся ім як адзін з самых лепшых перыядаў. Зямелька акадэміка, якога называлі бацей, апынулася цэнтрам іх духоўнага жыцця. На сцяне вісела вялікая мапа, так Мікалай Міхайлович азначаў падзеі на франтах. Вечарамі да яго прыходзілі свабодныя ад заданняў партызаны, абмяркоўвалі пытанні знешняга і ўнутранага свету. Іх здзіўляў аптымізм Нікольскага і яго абсалютная упэўненасць у перамозе. Усталявалася нават добрая традыцыя. Перад тым, як сысці на заданні, партызаны прыходзілі да навукоўца і атрымлівалі благаславенне. Пасля гэтага кожны адчуваў сябе больш спакойна.